Люди живуть у піснях, люди живуть у древах, люди живуть у віршах і шматпавярхових домах. Люди шукають ветер, люди чекають весну. Люди живуть у піснях і шматпавярхових домах. А де живеш ти? А де живеш ти? Люди живуть у човнах, люди живуть у чергах, люди чекають ночі, каб знову зустріться удвох. Люди глядять далеко, люди глядять у вочі, люди живуть у піснях і шматпавярхових домах. А де живеш ти? А де живеш ти? А де живеш ти? А де живеш ти? Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірній Віцебск». Усім добрий вечір, Сержук, вітаю тебе. Вітаю вам. Дозвольте запитаю, де живеш ти? Тут недалеко. Недалеко, у Віцебску. А я, Іван, вось не ведаю, ці треба ввогуле прадстаўляць наших сяброў уже, так? Але гэта ж ужо абавязак. Трэба Артём зрабіць. Лук'яненко, Ксенія Жук, гурт «Наві Бенд». Привітання! Привітання. Добрый день, доброй раницы. Кому что? Усё адразу Кому так. что? Адразу пытанне, ці выспаліся вы нарэшце? Таму што калі мы сустракаліся з вами ўлетку, так, і Артём і Ксюша, вы казалі, што гэта самы галоўны мар з вашым Вы шалёным ведаеце, графікам. я сёння калі сюды ішоў, я не памятаю, ці сустракаліся мы улетку з вами. Гэта сапраўды так. Ну, можна сказаць, што так, мы выспаліся. У нас Я так не могу сказать. студзень такі дастаткова быў павольны месяц, першы месяц за год, дзе мы так выдыхнули. Так, 2018. Шмат справы, поехали далей. Нормально. Ну, я згодна з Артёмом, што такое адчуванне ёсць, але наконт спаць ці хапае мне часу, мне не хапае. Мне заўсёды не хапае, асабліва вось у той перыяд, у якім я зараз знаходжуся, мне гэта... Слушай, табе ж трэба спаць зараз за дваіх. уже, Так, так. І есть за двоих, і спаць за двоих, і ўсё рабіць. Итак, ребятки, вы только вернулись из Норвегии, ну амаль что вот Так, некалькі не так дзён, потому давно. что калі праглядаць стужку ў інстаграме, да, то такое адчуванне, што гэта быў не просты уикенд, Так. бо там адбываўся яшчэ нейкі творчы працэс. Больш за тое, гэта быў упершыню. Мы ехалі туды для творчага працэсу, а не для таго, каб бавіць час у Норвегіі, хаця мы там ніколі дагэтуль не былі. Гэта была наша мара туды трапіць, і так вось атрымалася, што з такой цудоўнай нагоды мы туды яшчэ паехалі. Вось. І калі атрымалася так, што мы вельмі класна пасябравалі з хлопцамі з Норвегіі, якія прадстаўлялі краіну на мінулым конкурсе, так, Еўрабачанні, гэта гурт «Джауст». І вось мы, так атрымалася, што Йоакім, гэта чалавек, які ў масцы заўсёды быў. Ён і з'яўляецца і музычным прадюсерам, і сонграйтерам, збольшага той, хто займаецца больш такой галоўнай Музычнай тэмай часткай, так. па-за сцэнай, так скажем. Вось, і ён вырашыў зрабіць такую цікавую гісторыю. Songwriting Music Camp. Такі прыехаць проста шмат цікавых людзей, каб прыехалі, каб яны спявалі, каб яны прыдумлялі, каб яны вось гэты такі творчы музычны працэс, не ведаю, адчулі і
пасля гэтага штосьці цікавае атрымалася. Было некалькі нарвежскіх музычных прадюсераў, і вось І былі мы. і былі толькі мы. І так цудоўна атрымалася, толькі там ў нас. ёсць такі гатэль, у якім у нумарах адразу ёсць студыі, што было больш зручна для нас, таму што... Адразу стаў і пайшоў пісаць. Ну, амаль што Амаль што так. так. І ці калі ты стаміўся, можна было паляжаць трошку. І гэта было цудоўнае супрацоўніцтва, таму што мы менавіта збіраліся і пісалі песні, рабілі іх адразу там, прывезлі, можна сказаць, ну, некалькі такіх загатовак, над якімі зараз працуем, і хочам выпусціць такі фіт, мабыць, ён будзе выпускацца ў Еўропе, песні будуць на англійскай мове. Такі эксперымент, на які мы не разлічвалі, але атрымліваецца цудоўны матэрыял. Паспрабуем яго проста вось выпусціць у свет і адчуць, што людзі змогуць адказаць нам. А галоўнае, што мы так, я не ведаю, адчулі такую класную унутры моц пасля гэтага, што ў нас... Гэта такое натхненне, Натхненне сапраўды. такое І неверагоднае. папёрла зараз Так, яшчэ. так, вось эмоцыі такія, што хочацца што-небудзь рабіць. Ну, вось таму так. што ў Нарвегіі нават інакш спяваецца, іншае паветра. І дыхаецца. Ну, насамрэч, Дыхаецца там дастаткова вельмі Ну, з прыемна. нарвежцамі вы пасябравалі, таму што я калі глядзеў інтэрв'ю, калі вы ў Украіне былі, і Так. там нават казалі пра тое, што вы там яшчэ там спаць перашкаджалі, там яшчэ і песні Арцём спеваў на нарвежскай мове. Так, так. Ну так, мы Артём рабілі вывучае такі нават нарвежскую эксперымент. зараз амаль Ну што. так, хлопцы мяне таксама вучаць некалькімі некалькімі словамі, і так я пакрысе вучуся. Сапраўды мова вельмі прыгожая, і больш за тое ёсць шмат падобных на нашыя беларускія словы выразу. Напрыклад, калі мы кажам вельмі добра, тут па-нарвежскі будзе гучаць вельдыбра. Вельдыбра. І Ой, як. адзначае тое ж самае. Так, І ці... вельмі добра, азначае і калі- вельдыбра. Калі, напрыклад, Тое самае. табе спадабалася ежа, ты кажаш смак тебра. Смачна есці. Не-не-не. Ну, што гэта смачна. Смачная ежа, смак тебра. Смачная ежа. То бок смак і смак тебра, смак те. Вот Карці, именно. мы крыху нарвежца, нарвежцы крыху беларусы. Так, Ну, шмат падобных словаў. Мы былі так здзіўлены спачатку, а пасля я ўжо не здзіўляюся. Ну вы ж сустрэліся яшчэ там і з Александром Рыбаком. Так, Ну, атрымалася. краіна насамрэч невялікая, таму ўсе людзі з большага Все побач. медыяпрасторы, музыканты, Ведаюць яны адзін ведаюць адзін аднаго, і так сталася. У нас была вячэра такая сумесная. І ў гэтым годзе Александр удзельнічае у фінале адбору, хоча паехаць на Еўрабачанне ад сваёй краіны ізноў. І ён перажывае, мы пажадалі яму удачы. І так мы цудоўна правялі час. Ну, пакуль гэта музычны было праект цікава. гэта не вылілася. Я ведаю, Арцём заўжды ён сакрэтнічае, гэта Ксюша. Так, так. Яна можа распавесці Знайшлі да каго звяртацца. Ой, нельга мне быць партызанам. Ну тады калі сакрэт, дык сакрэт, калі проста вячэра. Ну, а Арцём ужо вывучае нарвежскую мову. Ну, Так. вось нема такой спакусы за мяжу? Ну, супакойце нас проста. Вось з'ехаць, калі вы зараз пытаеце. Не, нам падабаецца, што мы прыязджаем туды, мы Набіраемся штосьці вось расказваем гэтага пра сваю вопыту. краіну і прыязджаем сюды ўжо з гэтым натхненнем, каб штосьці зрабіць тут. І гэта Гэта сапраўды цудоўна. Гэта быў класны вопыт. Такога нідзе ты ні за якія грошы не знойдзеш, таму што гэта першы раз такая ініцыятыва і так усе такія натхнёныя былі. Вось гэта вельмі важна, што мы эмоцыі адтуль прывезлі і што ў нас ёсць ужо сябры, якія з намі на адной хвалі за мяжой. Вось гэта таксама вельмі важна. І цікава, што ім падабаецца беларускія матывы, напевы. Кожны раз, калі мы прыязджаем, нас кожны раз просяць заспяваць песню песню «Бяжы». «Бяжы». І гэта нам уже мы такія, вы ж яе чулі 100 разоў. Не, калі ласка, заспявайце нам пад гітару вось зараз тут. Бяжы, да? Так. Гэта кожны раз так адбываецца, ну, нам прыемна. Сярджук, скажы, калі ласка, цябе спужала тое, што нават будзе нейкі альбом, які будзе для Еўропы, і вось гэты праект, мове, ну, конечно, я хвалююся. каб не згубіць Так. таленавітых сяброў. Не, вы не згубіце, мы тут, мы проста чулі, што трэба спрабаваць таксама штосьці іншае, але мы ніколі не будзем адмаўляцца ад нашага свайго Просто пайшоў працэс такі world music. Так, Ну, гэта нават, пакуль мы не ведаем, як гэта называць, але калі гэта адбываецца, і гэта натуральна, гэта натхняе не толькі нас, а і нашых сяброў з Нарвегіі, то гэта трэба выкарыстоўваць і рабіць штосьці. А зноў такі, калі глядзеў шмат інтэрв'ю вашых, ці
здзіўляюцца журналісты вось вашай шчырасці і усмешлівасці, тому што ну журналюгі вы ж разумееце, да? Часам бываюць Яны ж такія. Яны ж такія. Часам просто бываюць пытанні, якія ну не то што нядобры, ну але з такімі падкавыркамі, каб вось Так. там ну настрой сапсаваць вот нешта. Ну, ведаеце, мне падаецца, што у нас неяк мы не зусім так, я не магу сказаць, ці абмінула гэта нас зусім, но можа былі моманты, калі нам было не зусім прыемна, ці неяк так, калі людзі яны вельмі часта шукаюць штосьці такое не зусім... Зачапіцца, ну Так, гэта справа журналіста. зачапіцца. Але можна сказаць упэўнена, што калі мы сустракаемся з людзьмі, то ўсё па-шчыраму адбываецца. І нам кожны раз, вось учора у нас была сустрэча ў кавярні, і нам шмат хто казаў, што дзякуй, што вось ну, вы такія, якія ёсць, і ну, шмат што пішуць у інтэрнэце, могуць пісаць там, але лепш прыйсці на канцэрт альбо прыйсці да нас і І вельмі часта зацвердзіцца. Людзі не журналісты, а вось асабліва слухачы, якія не зусім так часта да нас прыходзяць на канцэрты, яны вось учора былі такія моманты, калі нам падыходзілі і казалі: ой, я не думала, што вы вось такія шчырыя. Ну і вось не толькі журналісты яны... Ну гэта наша жыццё, гэта наша справа жыцця, і быць нейкімі ненатуральнымі мы проста не можам, таму што ну, гэта проста немагчыма фізічна чалавеку знаходзіцца ненатуральна у такім стане кожны раз. Мы ўжо дастаткова даўно спяваем, у нас шмат мерапрыемстваў. І я проста не ўяўляю сябе, каб я надзяваў пэўную маску увесь гэты час. Гэта проста жах. Іншы чалавек столькі часу. Гэтую ролю немагчыма граць. Ну гэта складана, гэта больш складана. А вось ёсць жа артысты, якія кажуць, што я працую на сцэне, Так. вось я адпрацаваў, вы прыйшлі на мой канцэрт, я зрабіў сваю працу, вы на мяне паглядзелі, дзякуй, і на гэтым усё. А вось гэтыя сустрэчы з слухачамі, Так. яны як? Яны патрэбны, ці гэта больш патрабаванне ў вас? Да, гэта радасць і абавязак ужо Не. просто. Не, збольшага артысты сустракаюцца, артысты любога увогуле і жанру, і статусу, яны сустракаюцца са сваімі прыхільнікамі, і гэта сапраўды факт, робіць аўтограф-сесіі. Гэта вельмі важна. Гэта абсалютна натуральна бачыць свайго слухача, адказваць на яго пытанні і глядзець яму ў вочы. Я лічу, што гэта проста неабходна. Так. І нам гэта падабаецца, таму што мы сустракаемся з класнымі, цудоўнымі людзьмі. Напрыклад, ужо я не ведаю, першы раз мы ў Віцебску рабілі такую сустрэчу, але канцэрты мы ўжо ў Віцебску таксама рабілі. І сустракаюцца знаёмыя твары. Гэта вельмі прыемна, што мы ўжо бачыліся, напрыклад... Растуць разам з вамі. Так, былі людзі, з якімі бачыліся нават на канцэртах у Варшаве. Яны тут, ось у Віцебску. О, мы з вамі былі ў Варшаве. Ого! Ну вось гэта так класна, калі ёсць ужо такі, я не ведаю, такі... шмат такіх людзей, якія падтрымліваюць нас і ездзяць і сочаць за нашымі канцэртамі і турамі. Для вас гэта таксама момант натхнення, так? Таму Так, што можна канешне. атрымаць нейкую... Конечно. Падтрымліваюць шмат, таму што учора просто немагчыма было прабіцца. Ну, людзі адстаялі амаль 2 гадзіны, каб Ну, атрымаць яны, можа, аўтограф, чакалі, фотачку. што будзе канцэрт, але мы так гэта... Не, канцэрт будзе, 2 сакавіка мы Так, прыедзем. 2 сакавіка. Мы вельмі запрашаем усіх віцеблян, каб яны прыходзілі на наш канцэрт, каб слухалі нашу музыку, каб спявалі з намі і вабілі час. І не трэба ехаць нават у Варшаву для гэтага. Так, Вось конечно. можна Ну, а калі зноў-такі вярнуцца да інтэрв'ю, вось гэта шчырасць, ці трэба зараз узважваць кожнае сваё слова? Таму што журналісты ў інтэрв'ю ўсё больш сустрэч і ну, нейкая адказнасць за кожную фразу, таму што могуць жа і вырваць нешта, сенсацыю У зрабіць. 2015 вы казалі так. Не, ну калі гэта вас- кожны раз, калі ты з'яўляешься на людзях, ты не можаш казаць все тое, што табе прыйдзе ў галаву і несці бязглуздзіцу просто, ну, гэта кожны раз, незалежна ад таго, ёсць журналісты альбо не, ты звяртаешся да людзей, ты павінен быць, ну, больш, я лічу, эстэтычным, ну, асабліва ў нашым жанры. І мы такія па жыцці. То бок я не падбіраю словаў, калі я там адказваю на пытанні, таму што збольшага мне што хочацца адказаць, то я і адказваю. Таму Гэта ну, вось тое, што я зараз адчуваю. Не было такога, што мы там штосьці спецыяльна прыдумывалі план адказу, альбо я ўвогуле гэта не ўяўляю і навошта гэта трэба.
Шкада толькі, што заўсёды знойдуцца людзі, якія могуць перарабіць твае словы. Ты ніколі Вось. не можаш ад гэтага быць, не ведаю, Ну, выратаваным. калі хто хоча, ён зможа гэта зрабіць і ў любым выпадку для любого вось, я пра гэта чалавека. і кажу. Але Найсці нагоду. из песни слов не выкинешь. Так. Что мы пропонуем? Песню? Песня. Почему нет? Добре, Добре. давайте заспяваем зараз песню з нашага новага альбома «Адной дарогай», які мы прыедзем граць усім гуртом. А песня называецца «Уяўляй». Мы її написали ў Мінску, у нашым адным з любімых месцаў у Лошадскім парку, які зараз вельмі цудоўна выглядае. Выбачай мне за спазненне, гэта ўсё не я, а хмары. Ты і так всё разумееш, наш цягнік яшчэ чакае. Ты уяўляй, ты уяўляй, ты уяўляй, ты уяўляй. Мы адны і нашы цені, всё такім здаецца простым, і цягнік, які вязе нас у напрамку незнаёмым. Ты уяўляй, ты уяўляй, ты уяўляй, ты уяўляй. Я для цябе аднойчы зноў намалюю зорнае мора. Я для цябе аднойчы схаваю маланку сярод аблокаў. Я для цябе аднойчы мары накрыю цёплаю коўдрай. Ты уяўляй аднойчы, я для цябе і я за табою. І такі цудоўны вечар, каб нікуды не спяшацца. Мы з табой два акіяны, у лабірынце шэрых станцый. Ты уяўляй, ты уяўляй, ты уяўляй, ты уяўляй. Я для цябе аднойчы зноў намалюю зорнае мора. Я для цябе аднойчы схаваю маланку сярод аблокаў. Я для цябе аднойчы мары накрыю цёплаю коўдрай. Ты уяўляй аднойчы, я для цябе і я за табою. Дякую. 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 Ну, калі ўжо зайшла у нас гаворка пра новы альбом «Адной дарогай», гэта маё меркаванне, што гэта першы вось такі канцэптуальны альбом, Так. які вось цэласны. Ну так, так не так, як бывае просто, ну, зараз. Гэта раней, там, у 70-х, 60-х гады шмат было альбомаў канцэптуальных, нейкай Так. адной ідэі, а зараз часцяком просто набор песень і ўсё. Гэта першы канцэптуальны. Згодны? Мы згодны. І некаторыя лічаць, што можа гэта зусім сумна, таму што мы чулі такія водгукі, што можа, ну, не хапае трошку іншага колеру, не ведаю, як гэта сказаць, што яны такія амаль што аднолькавыя, але для нас гэта не так. Мы адчуваем, што гэта тое, што мы, ведаеце, калі мы удзельнічалі ў Еўрабачанні, у нас амаль што не было часу, мы так хацелі, каб у нас ён быў, каб мы записывалі і калі у нас была хвілінка, кожную хвілінку записывалі што-небудзь, ці ідэю якую-небудзь, ці словы якія-небудзь. І вось мы гэта капілі, ўсё капілі, і атрымалася, што у нас была вось такая нядзеля, калі мы
мы трапілі вось на гэты хутар і былі толькі з Так, вы же хлопцамі. записывали его на хутор и все? Не, мы не Не записывали. записывали, ну, Мы придумывали. Вы придумали. Мы капілі Бок вось мы- ідэі так, і Мы там іх на ужо... тыдзень з'ехалі з хлопцамі, з гуртом у вёску. І поехали не на своих машинах, каб не было спакусы поехать в город. Так, так, так. вас завезли, кинули и Ну, все, так, як Робінзону. Так. І гэта было сапраўды вельмі класна. Мы плануем зараз выдаць невялікі такі, не тое што фільм, ну паказаць, як гэта адбывалася, таму што атмасфера была сапраўды вельмі класная. І тыя ідэі, якія ў нас назбіраліся, мы просто вось выставлялі інструменты на вуліцы, на дварэ і спявалі. А пасля прыехалі і запісалі. Таму ён атрымаўся ў адным настроі, з вельмі падобнымі гармоніямі, мелодыямі, тэкстамі, мабыць. То, что І- природа нашептала. Ну, Так, так і так. ёсць. І мы лічым, што ёсць некалькі песень адтуль, якія людзі ўжо спяваюць. І для мяне гэта вялікі паказчык. Калі з альбома ёсць адна-дзве песні, якія людзі спяваюць, гэта значыць, іх можна дадаваць у галоўную праграму выканання. Вось. І І мы гэта круто. Мы шчаслівы, што ў нас з'явілася яшчэ больш такіх пазітыўных вясёлых песень. Вось і што сапраўды людзі ўжо ведаюць і спяваюць. І калі вось у нас былі ўжо такія сустрэчы не толькі ў Віцебску, у Мінску, мы не так даўно таксама рабілі такую онлайн сустрэчу, і людзі нават так спявалі, што мы не чулі, як мы спяваем з Арцёмам. Яны ведалі ўсе песні ўжо. І ну вось гэта натхняе таксама. Ну, цікава тое, як у вас гэта ўсё атрымалася. У Нарвегіі гэта быў арт-кемпінг нейкі, Так. Лошадскі парк, вы казалі вось пра гэтую песню, там яна Так. ідэя з'явілася. Ідэя Хутар. Так. Дзе яшчэ гэтыя месцы? Ну, Ой, збольшага гэта шмат. прырода, гэта такія Адкрытае паветра нейкае. паездкі розныя, Фестывалі. так. Куды мы ездзім, просто бавіць час нават. Ці адпачынак які-небудзь невялічкі, таксама мы Гэта выкарыстоўваем мора. На жаль, у нас у Беларусі мора няма, і мы вось... Мінскае. Так, але няма вось такога, а гэта такі вялікі натхняльны момант для музыкаў, каб гэта, не ведаю, заўсёды ўплываюць у песні, не ведаю. Мне падаецца, што ў нас мора шмат. А мне падабаецца, што яго няма, таму што можна кудысьці таму што я паехаць. яго вельмі чакаю. І я да яго адношуся з такім вялікім, з вялікай рамантычнасцю і з такім чаканнем. І калі мы пераязджаем да мора, то я звяртаюся думкамі да яго. То бок, калі б яно было побач, мабыць, я б так і не звяртаўся. А так мы сустракалі, напрыклад, Новы год на моры, мы былі ў Адэсе гэтым разам. І сувязь з морам у нас адбылася просто неверагодная, што мне навявае, Там яшчэ такі калі я пах. гэта ўспамінаю, ну просто... Да, Саня? Ну так, это, як Іван Кірчук каже, що море – гэта жива істота, і Так. треба Але розмовляти. Конечно. Я не Трэба згодна, што... размаўляць, і трэба замаўляць жаданні, казаць дзякуй. Не ведаю, гэта, ну, вялікая колькасць энергіі, да якой ты звяртаешся. Гэта вельмі важна. Я не ведаю, калі б не было ў нас мора, то калі б яно у нас было, так, было, ці гэта было б дрэнна? Не, таму што у нас не так шмат часу, каб з'язджаць нават на возера, я не ведаю. Таму, калі б яно было б для мяне Добра, больш Ксенія. класна. Зразумела, што трэба рабіць, так, Арцём? Альбом атрымаўся класны. Знайсці Я, мора. напрыклад, не лічу, што ён сумны, ён лірычны. Так. Просто ён, скажем, гэта не стадыённы фармат зусім. Чаму? Не, парачку ёсць, але ён лірычны, ён вось хутар, ён ёсць. Таму. Добра. А у песні «Час прыйшоў», у вас ёсць такі радок «Захаваць адзін момант назаўсёды». Вось Так. які гэта момант для вас, які можна захаваць назаўсёды? Ну, Артём зараз скажа зноў, гэта сакрэт. Не, Не, я не скажу, чаму. Ну, не адбываецца так, што моманты яны Гэта той момант, які ты рызыкнуў, і пасля ты не пашкадаваў. Захаваць яго ўнутры. А ведаеце, я... І калі, ну, вы разумееце, аб чым я. Калі Так, ты так, рызыкуеш так, і думаеш, ну ладно, зраблю, а пасля у цябе штосьці атрымліваецца, і ты думаеш, а калі б я не вырашыў гэта зрабіць, напрыклад, калі б я не рызыкнуў. Вось момант, напэўна, авантурнасці. А я хочу сказаць, што я вось толькі прачытала кнігу пра Джона Леннона і Йоко Оно, і вось там такая фраза была вельмі класная, яна мяне так, ну, не ведаю, уразіла, што ли.
І было так, што яны кажуць, што ніколі не трэба аглядацца назад, трэба ісці заўсёды наперад. І Йока кажа, што я нават не памятаю словаў са сваіх песень ці што я малявала раней, я просто пакінула гэта там і пайшла далей. І таму у яе кожны раз ёсць натхненне, што яна не вяртаецца да таго, што было, а кожны раз ідзе наперад. Мне падаецца, што гэта таксама вельмі важна. І вось захаваць адзін момант назаўсёды і потым ісці далей і проста сустракаць новыя моманты. Вось так. Ну вось як мастаку з карцінамі прасцей. Ён прадаў карціну і ўсё, і рухаецца далей. А з песнямі вы разумееце, што, напрыклад, ну вам ужо ўсё, вы рухаецеся далей. А фанаты-то просяць. Не, ёсць такія песні, да якіх мы не вяртаемся, і мы ідзем далей. Так, гэта сапраўды. І фанаты не просяць. Не просяць. Не. А калі фанаты просяць, то мы іх абавязкова спяваем. Не, ёсць шмат песень, якія просяць заспяваць, і гэта цудоўна, што яна не адна. Так. Ну вы зараз ўсё больш вы знаёміцеся з новымі людзьмі, ўсё пашыраецца кола. Прыгадаеце, можа, якой з апошніх сустрэч, вось якая істотна паўплывала неяк на вас, пасля якой вось вы маглі сабе сказаць, як жа я жыў без цябе, ну вось без гэтага чалавека, без гэтай сустрэчы, што нешта вось просто перавярнулася. Магу сказаць, што вось людзі, якія мы сустрэлі на Еўрабачанні, тыя ж самыя нарвежцы, яны таксама нас падштурхнулі, натхнілі і так, ну, асабліва вось пасля таго, як мы толькі-толькі там былі. Людзі, якія побач з намі, яны кожны раз нас падштурхоўваюць. Ну, няма такога, напэўна, вось такой сустрэчы, которая б нас просто перавярнула свет. Ці гэта вы да Грышкаўца Не. Напэўна, няма такога. Вось гэта ўсё сукупнасць людзей, сукупнасць. Напэўна, гэта сустрэча адзін аднаго, гэта будзе адказ на пытанне. Калі гэта сапраўды развярнула наша жыццё цалкам. Я памятаю, калі мы з Арцёмам на інтэрв'ю нас заўсёды пыталіся перад Еўрабачаннем, а ці вы пара, ці не пара, мы заўсёды казалі, вось, нешта прыдумлялі на гэты конт, і вось адбыўся гэты момант, калі мы пацалаваліся, калі мы ўжо так рассакрэцілі нашы адносіны. І я магу праўду сказаць, што ўсё, што нас натхняе, гэта нашае каханне, якое ў нас ёсць, і вось менавіта гэта сакрэт нашай музыкі. Вось. Ну, а можа, раскрылі сакрэт. Раскрылі сакрэт. Ну, а каго-небудзь натхняеце вы, натхняе ваша музыка, і сустрэча з вамі, можа, камусьці змяніць жыць. Гэта цудоўна. Нам пішуць і лісты людзі, і сустракаюць нас, калі на канцэртах. Мы адчуваем, што вось учора была дзяўчынка, сказала, што я зараз удзельнічаю ў Алімпіядзе па беларускай мове. Дзяўчынка з Полацка. Так? Я вось вашу песню заспявала, сказала сабе, што я змагу перамагчы, і пайшла на рэспубліку. І атрымала першае месца. Нам прыемна, што наша музыка можа быць натхняльнай для людзей, быць кропкай таго, што я таксама змагу штосьці зрабіць важнае і такое вялікае. Гэта вельмі важна адчуваць у сябе вось маштаб асобы, што ты павінен ставіць перад сабой вялікія мэты, калі хочаш чагосьці дасягнуць. Не трэба седзець на месцы. І ёсць такія людзі, якія кажуць, што вось у мяне была дэпрэсія, а вы змаглі, вашая музыка, яна мяне выратавала. І вось гэта таксама такія пачуцці неверагодныя. Ты думаеш, я ж просто песні спяваю і пішу. Я ж не... Гэта ж так... Гэта ж для мяне гэта тое, што я гэта толькі і магу рабіць, я больш нічога не ўмею. А вось гэта так натхняе людзей, гэта, канешне, неверагодныя пачуцці. Эта дзяўчынка, дарэчы, потым тэлефанавала маці і сказала, што гэта быў самы шчаслівы дзень у яе жыцці. А вы знаёмыя з этой дзяўчынкай? А так, гэта дзеці прыязджалі на Алімпіяду і проста такі кіраўніцы на выступе перадавала. Все адзін аднаго ведаюць. Так, Віцебск. Гэта ж Беларусь. Тым больш Віцебская вобласць. Потым самы шчаслівы дзень быў, калі яна перамагла. Так, канешне. Ну, так. Але гэта ўсё звязана. У сукупнасці атрымалася. І тое, што натхняе, і вось ад дэпрэсіі вылечваць, гэта нармальна. Я вось не ведаю, як Іван, я з раніцы люблю тако, паўключыў і пайшоў, таму што, ну, немагчыма не танчыць. Разумееце, ўжо прачынаешся і пайшоў увесь дзень на пазітыве. Так. Калі Ксюша сама, да, Артём, і гэта не я пра Грышкаўца. Так. Гэта не я. З Грышкаўцом ўсё супынілася пакуль што на адной песні, у нейкі праект такі сталы. Не тое, што супынілася, мы не скончылі працу на адной песні. Мы зрабілі музыку на яго п'есу «Весы». Там якраз вельмі да тэмы
где мужчыны чакаюць сваіх жанчын у радзільным аддзяленні. Так. І там мужчыны рознага ўзросту, вось гэта ноч, дзе малады мужчына, больш сталы, які ўжо вопытны, і яны там вось вядуць і ўсё чакаюць сваіх жанчын і хвалююцца. Там вельмі цікава, вельмі класна і смешна, і цікава раім то, што паглядзець. мы ездзілі ў Маскву у МХТ, у тэатр. Это под кіраўніцтвам Олега Табакова, так? Так. Але там ёсць невялікая зала, ёсць вялікая. Вось у невялікай мы былі аж 3 разы, мы глядзелі гэты І Гришкавец выступіў там як рэжысёр, там было некалькі акторскіх складаў, якіх мы глядзелі, і нам было сапраўды класна І адчуваць народныя былі тое, што таксама. музыка, якую мы зрабілі, яна мае вось дачыненне да вялікага месца. Бо там у програмках позначена музыка. Так. Так, там пазначана музыка Лук'яненка і Жук. І пасля спектаклю, мы пасля прэм'еры мы пайшлі за кулісы, і так атрымалася такі міждусабойчык невялікі з акторамі, вось з Яўгенам Грышкаўцом. І так было прыемна, што мы былі побач, удзельнічалі, і ён кажа, ну вось, вы ўжо ўсё у гісторыі гэтага месца. Ну, мы працягваем перапісвацца, але зараз у кожнага пакуль свае справы. Калі гэта натхніць на штосьці іншае новае, мы не супраць працягваць, але сувязь падтрымліваецца, і мы рушым далей, вось так. Добра. Ну, Наві Бенд у нас зараз у студыі, так, у Віцебску, але мы павінны паглядзець яшчэ разам з вами, канешне ж, нашу афішу. Там МХТ няма, але ёсць тое, што адбываецца ў Віцебску, партнёр афішы, кандытарская фабрыка Віцьба. Глядзім і вяртаемся ў студыю. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. Дом кино представляет мультфильм «Фердинанд». Фердинанд – самый добродушный бык во всей Испании. Несмотря на внушительные размеры и недюжинную силу, он с детства предпочитал сидеть на лужайке и любоваться цветами, вместо того, чтобы бодаться с другими быками. По нелепой случайности Фердинанд был выбран среди других соплеменников для участия в бое быков в Мадриде. Начало показов в 9:30 и 12:10. Кинотеатр «Мир» представляет мелодраму «Величайший шоумен». Финиас Тейлор Барнум всегда мечтал войти в историю, но все его занятия не приносили ему удовольствия. И когда, казалось, весь мир обернулся против него, он решает пойти вслед за своей мечтой. Барнум создает завораживающее представление «Сенсацию», которое стало рождением мирового шоу-бизнеса. Начало показов 12:05, 14:25, 15:25, 19:00 и 20:50. Художественная галерея «Стена» приглашает на выставку живописи брестских художников Татьяны и Валерия Потворовых из домашней коллекции. Картины художников обращают на себя внимание узнаваемой живописной манерой, мощной энергетикой, позитивным и искренним взглядом на мир. Заснеженный Питер, нижегородские церквушки и залитые солнцем набережные. Каждая работа – это яркий и эмоциональный рассказ из жизни художника. Выставка открыта с 11:00. Ой, реченька, реченька, чому ж ти не полная? Люли, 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 чому ж ти не полная? Ой, реченька, реченька, чому ж ти не полная? Люли, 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 с бережков неровная. Люли, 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 с бережков неровная. Як же ж мне полной быть, с бережками ровной плыть, люли, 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 с бережками ровной плыть.
рэчанька, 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 чаму ж ты не поўная? чаму ж ты не поўная? З беражкоў няроўная, Бережком няроўная. І зноў дзякуй. Дякую, класна. Ну і пра рэчанька нам распавядзіце, таму што бачылі ўжо выступ Станюты, так, Так. пад гэтую песню. Штосьці таксама будзе. Ну, гэта таксама такое момант, як гэта дакладна сказаць, справа моманту. Мы выступалі пасля Еўрабачання, у нас быў канцэрт ля ратушы ў Мінску з вольным уваходам. Прыйшло Амаль што 10 тысяч чалавек. шмат было людзей. Гэта дзень Швецыі, Так, так. Так, это было 3 чэрвеня. І Неяк праз нас атрымліваецца праз цімі некалькі там тыдняў тэлефануе мне добры сябра Меліціны Станюты, Віталь Гуркоў, кажа: слухай, мы тут хадзілі на канцэрт, бачылі, чулі, а вы Меліціне можете вельмі запісаць яе? спадабалася. Меліта хоча зрабіць вось нумар які-небудзь прыгожы. Мы кажам, ну, канешне, таму што мы плануем зараз запісваць альбом, і мы плануем гэту песню ў альбом. Хаця мы запісалі гэту песню, паслухалі альбом і вырашылі, што Што яна яна зусім ніяк не падыходзіць. Але так. ну, якраз вось падышло, што Меліціна выступала і ў Іспаніі на вялікім шоу, там 8000-ная арэна, дзе яна выступала ў такім касцюме прыгожым і танцавала пад нашу версію народнай песні «Рэчанька». А мы пасядзелі, падумалі, наш Саша, прадюсер, кажа: ну, давайте мы, можа, кліп здымем. І мы кажам: Меліціна, ты не супраць? Яна кажа: я не супраць. І гэта вельмі цудоўна, што чалавек сапраўды прафесіянал, гэта спартсменка па мастацкай гімнастыцы, і адчуваецца, што яна чалавек справы, і не трэба нічога тлумачыць. Так, Калі я ёсць згодна. справа, то яна выконваецца на высокім узроўні. Вялікі дзякуй. Прэм'ера адбудзецца 21 лютага ў дзень роднай мовы. Будзе прадстаўлена гэта праца. Ну, у неце мы зможам Так, паглядзець. конечно. Ну, калі ўжо да кліпаў дайшлі мы, калі была прэм'ера «Дзе жывеш ты», Так. толькі пачынаецца кліп, і думаю, што ж за знаёмы твар такі, слухайце, які там ужо залоўкам у зубах, там ужо нешта там так, крэсліць. А гэта ж Сярожа наш Талкач, так? Так. Земляк, так? Земляк, і Конечно. разам жа, Арцём, вучыліся вы з ім, так, у глыбокім? Канешне, гімназіі? мы з ім вучыліся ў глыбокім. Больш за тое магу сказаць, што гэта той чалавек, які мне купіў першую бутыльку піва. Ён. Так. Так. Мы жартавалі ўчора на гэты конт, што, можа, нельга аб гэтым так гучна гаварыць. Ну, гэта так. Мы вучыліся ў адной школе і у глыбокім, і ведалі адзін аднаго. Сяргей быў больш дарослы, ён і зараз больш дарослы, ён на той... Таму ўсё зразумела. Чаму ён На той набываў? момант я быў сапраўды яшчэ просто такі Падлеткам. падлетка. Пасля ўжо мы больш сябравалі, калі я быў у 10-11. Вось. А на той момант Сяргей быў у 10-11, я быў 10 у 7-8, калі мы пазнаёміліся. І... Ай-яй-яй, злачынства якое адбылося тады. Не, гэта было пазней. Да, пазней, канешне. Вось. І гэта было вельмі так кранальна, калі мы кожны раз прыязджаем у Віцебск, я яму тэлефаную, пішу, кажу, давай сустрэнемся. А пасля тады, калі ў нас узнікла пытанне, хто будзе героем нашага кліпу, Мы мы адразу так нават ўсе не сумняваліся, разам што не гэта павінен сумняваліся, быць так. такі чалавек Сяргей. космосу, такі чалавек свету. І гэта быў Сяргей, і мы вельмі задаволены вынікам таго, што атрымаў. Ну, здымкі ж таксама праходзілі вясёла. Калі ён мне распавядаў, што і тралейбус нават, ну, гэта не замаўлялі, нічога, просто зайшлі з камеры, з так, аператарамі. все адбывалася такім Так. спантанным чынам, і, в прынцыпе, мы ўжо для сябе вырашылі, што не трэба напружвацца, трэба сябе расслабіць, Таму а што яно калі- ўсё само прыходзіць да Калі нас. вельмі моцна плануеш нешта, то у мяне, напрыклад, гэта не зусім так адбываецца. Трэба проста адпусціць, і ўсё адбудзецца. Як Ну, гэта трэба. як з Вуді Аллена, да? Хочаш рассмешыць Бога? Так. Распавядзі яму пра свае Так, планы. так. Добра, ну, якіх яшчэ перамог нам чакаць ад вас у гэтым годзе? Год, ну, амаль што толькі пачаўся, таму Я не яшчэ... ведаю, што лічыць Напэўна, перамогай. самая галоўная перамога гэта вось пасля таго, як мы скончым тур, гэта, напэўна, чаканне дзіцяці. І гэта будзе тое, што Будзе мы нашай будзем лічыць перамогай. перамогай. Так. Вы, як ужо бацька, ведаеце, разумееце, што нас чакае. Я ведаю. Мы яшчэ не.
Ну, гэта шмат планаў, мы не хочам спыняцца. У нас ёсць невялікі перапынак, але на лета мы плануем фестывалі, паездкі. У нас Будем уже есть глядзець. То бок запрашэнні. все роўна на фестывалі. Ну, канешне, мы будзем спрабаваць, як усё... Ніхто не ведае, як ўсё будзе, які будзе гэты маленькі Але чалавек. гэта наша галоўная справа, і мы не можам... Так. У нас няма выбору. Мы будем писать новые песни, снимать новые клипы. И такая, мэта, ставить новые мэты и вышыні, без гэтага нікуды. А ўжо зараз ёсць нейкія думкі? Ну, калі вось вы прыдумвалі адной дарогай, то вы паехалі на хутар. Так. На наступны альбом гэта ёсць думкі ўжо? Гэта будзе зноў канцэптуальны, ці гэта будзе нейкі набор эмоцый? Скажем так, не песень, а іх эмоцыі. чакае шмат. І куды вы паедзеце? Ці гэта будзе ўжо тыдзень разам з гуртом на моры, напрыклад, там шаптацца з морам ужо? Ну, ведаеце, гэта вельмі цяжка сказаць, таму што, як мы ўжо казалі, у нас всё, яно вось просто адбываецца, і ты ніколі не плануеш. І хутар мы таксама, не магу сказаць, што зусім планавалі, мы марлі аб гэтым, і просто такое было жаданне, каб вось адгарадзіцца ад усяго таго, што вакол нас. Ад мітусні. Ад мітусні, а было так. вельмі шмат. Таму зараз мы ад мітусні ўжо і так вольныя, мы вельмі добра сябе адчуваем, і як все будзе, Ну, пакуль не могу ведаем. сказать, что альбом мы не планавалі, но то, что будут выходить новые песни, новые виды, гэта абавязкова. Ну, А можна мы- пры канцы года мы... гурт жыве, калі ён штосьці Яшчэ. выпускае. Так. Ну, а калі у нас увогуле ў Беларусі такая сітуацыя, што ўсё ж такі падзяляецца на свет эстрады, да? Так. Мір эстрады і мір андэграунда. Вось вы згодны, што ён падзяляецца у нас? Ці Не, ўсё ж зараз такі я не не? могу сказать, что я згодны дакладна, тому что ўсё ж таки ўсё пераплятаецца і ўсё больш-менш стала змешвацца. То бок гурты, якія былі, як вы кажаце, ў андэграундзе, яны выступаюць. Усё стало больш эстрадай, ці ўсё стало больш андэграундам? Не, ўсё просто ператвараецца ў слова музыка. Ну, не то, што ператвараецца. Ёсць інтэрнэт. І ён ўсё ж таки больш галоўны. Зараз гэта вядома ўсім, што калі ты спяваеш, выкладаеш музыку ў YouTube, гэты ролик могуць глядзець вялікая колькасць людзей. Так. І з-за гэтага вось без бар'еру Без межы. я згубіў думку, прабачце, калі ласка. Ну все, тады не трэба прыехаць. Тады всё. У інтэрнэце могуць глядзець шмат людзей, а могуць не глядзець. Так. Вось таксама Ну, вось з андэграунда на эстраду у вас ёсць нейкая стратэгія? Вось вы можете назваць сябе стратэгамі Не, развіцця, поспеху нейкага? Галоўная стратэгія ў тым, каб не мець ніякага, я не ведаю, ніякіх блокаў для сябе, ніякіх перашкод. Просто галоўнае, каб музыка жыла, каб яна была, каб яе чулі, каб людзі спявалі. І гэта, якім гэта вобразам будзе адбывацца, канешне, важна, но я кажу пра тое, што ці гэта будзе фестываль, ці гэта будзе музычная перадача, гэта не так важна. Ці гэта такі канцэрт адкрыцця славянскага базара, напрыклад. Гэта музыка, яна жыве, і людзі яе слухаюць, і гэта галоўнае. Вось, таму для нас вось гэтых градацый іх нібыта не Мы можем існуе. зараз, вось, я знайшоў, напрыклад, тая ж група Шума, якая ўсё ж таки была больш андэграундным гуртом, можна лічыць так. Яна адчувае, што яна можа выступаць і на тэлевізійных праектах і быць паспяховым, чаму і не. Не трэба баяцца. І асабліва вось не трэба перад сабой ставіць пэўныя рамкі. Ты ідзеш на тэлебачанне, тебе заўважаюць большасць людзей, ты можаш паказаць сваю музыку большасцю людзям. Пазнаёміць яшчэ І гэта вельмі не важна. ведаеш. То бок зараз ідзе такое змяшэнне, і я лічу, мы на новым этапе. То бок у нас з'яўляюцца новыя артысты, новыя імёны, і няхай так і адбываецца. Добра. Ну, пакуль вы заражаеце пазітывам, узмацнім крыху гэтую добра. хвалю і паглядзім разам з намі патрапутэлік з Александром Карэнманам. Так. Ну что, кто там нас видит? Ку-ку, все здесь, все в дворе. Всем привет, ребята, это «Попади в телек». Мы собираем видео признания в любви и вообще разбираемся, есть ли любовь в сердцах наших горожан. Пойдемте. Есть человек, которому вообще вы можете сказать, что вы его любите? Вот сейчас из тех, кто
вас окружает, или, может быть, дома, где-то есть человек, которому можно сказать, что вы его любите? Ну, родные люди, конечно. Давайте прямо сейчас воспользуемся этой возможностью. К 14 февраля пополним нашу коллекцию признаний в любви. Вы признаетесь, вот кому можно признаться, положа руку на сердце, скажите, что вы его любите. Ну, мама, я тебя люблю. Вы знаете, что ваши друзья Да. предложили, чтобы мы с вами пообщались, чтобы мы взяли у вас интервью. Ну, давай. Вы не понимаете, почему они так к вам отнеслись? Мои друзья? Да, вот они вот вас подставили. Может, хотят меня подставить, потому что я каждого из них подставляю в классе. Слушайте, вы сейчас на каком курсе? Ну, я на подфакте пока еще. Это до обучения еще, до да? обучения, да, на подготовлении. Но вы уже присмотрелись к каким-то девчонкам здесь в мединституте? Да, Потому что конечно. здесь очень много их. Да. Что делать? Как с ними знакомиться? Есть какие-то пути? Ну Уже да, пытались конечно. как-то подойти, познакомиться? что-то? Вот. Добавить сперва в контакт, то написать, есть- потом пойти в какой-то ресторан, пойти в ресторан, пообедать, что так, То поговорить. есть, как бы вы, в принципе, рады, что сюда приехали поступать, потому что Да. по девчонкам здесь Для все очень... девчонок и все, конечно. Скажите, пожалуйста, что означает вот это сердечко? Мы вот очень интересованы. Что, сдаю кровь, донор. Что вы сдаете кровь. Да. То есть никакого отношения, знаете, к валентинкам. Нет. То есть всем, кто сдает кровь, выдают такие сердечки. Да. Слушайте, ну а есть человек вообще, которому вы можете сказать искренне, что вы его любите? Нет. Почему? Я один. Вы совсем один? Да. Ну а родным кому-нибудь? Есть кто-нибудь из родных? Мама, я тебя люблю. А как зовут? Киселева Алла Владимировна. Скажите, пожалуйста, есть ли человек, который вот может, в принципе, считаться вашим любимым человеком, которому вы можете сказать, что вы его любите? Конечно, вот. Это ваша девушка? Девушка. Она так посмотрела, как будто... Я же как бы уже с тобой обсуждала свадьбу. Вот такой у нее взгляд был. Слушайте, обсуждали свадьбу? Ну, планируем. Планируем. В будущем. Там через... Ну, планируем. Слушайте, на самом деле, скоро 14 февраля, и мы собираем видео признания в любви. Сегодня хотели бы, чтобы вы пополнили коллекцию. Либо вы вот друг другу вот прямо сейчас признайтесь, пожалуйста, в любви. Марго, я тебя очень сильно люблю. Победа! Скажите, пожалуйста, где молодому поколению, особенно парням, найти нормальную девушку, с которой можно вот потом семью завести? Обалдеть. Где они гуляют, эти девчонки? Я так думаю, девчонки нынче торчат где-нибудь по клубам. И найти, наверное, Нет, сложно. Так там, которые нормальные. Есть знакомые девчонки, Так. которые не испорченные, не избалованные, но мамы их держали в свое время дома на коротком поводке. Они сидят, учатся и боятся выходить в этот мир. То есть их еще надо подождать немножко? Или нужно на мам Надо воздействовать? найти. Ну, нашелся человек, который стакан Конечно. воды принес. Ваша Конечно. жена, да? Да, моя Можете жена. вот воспользоваться возможностью ей признаться в любви сейчас? Сказать, передать привет, сказать, она вот... Солнышко, Леночка, я тебя обожаю. Я прожил с ней 35 лет. Счастлив безмерно. Мне просто повезло. Значки у вас, шарфик, нашивка. Что это за субкультура? Панк-рок. Панк-рок. Вот. Это ребята, которые реально берут от жизни все. Панки, правильно? По-любому. Которые на позитиве всегда. У тебя есть девушка? Конечно, Она тоже из панк-культуры или нет? конечно. А был вариант, ну, до того, как вы познакомились с ней, что у тебя будет девушка не из панк-культуры. Ну, то есть абсолютно из как бы другого мира. Ну, Такое конечно, возможно? было, То есть ты конечно. на этом не застрял внимание, неважно. То есть если девушка не панк, то неважно. Но у тебя совпало, и так вам легче, наверное. Да, Можешь ли ты сказать, что ты ее любишь? конечно. Зая, я тебя люблю очень сильно. Вот так вот. Все-таки есть люди, которых это чувство как-то затронуло, как-то граната осколочная, каким-то кусочком, оп, и все, ой, полетел и пошел делать всякие необдуманные поступки. И я напомню, что одним из необдуманных, но очень крутых поступков может быть видеоролик, который вы пришлете к нам на почту iloveyou@vtv.by и выиграете путешествие на двоих. Не забывайте, все подробности на vtv.by. 14 февраля мы выбираем победителя. Ну а наша акция «День прызнання ў каханні» працягваецца. Мы збіраем ваши відэапрызнанні для самых блізкіх людзей. Ужо ў панядзелак мы назовем імя 5-го фіналіста, і ён жа, магчыма, стане прэтэндэнтам на галоўны прыз «Рамантычнае падарожжа», і, магчыма, ім стане аўтар наступнага роліка. Давайте паглядзім разам. Завтра я полюблю тебя снова. У нас такая игра. Все бесконечно ново.
где ты и я. Падают с неба звезды, рушатся города, но не бывает поздно. В мире, где ты и я, в мире, где ты и я, есть лишь море, и это небо, высота. В мире, где ты и я, на повторе наше лето. Красота, Знаешь, какая это красота. был очень тяжелый период в моей жизни. Мне без тебя было очень трудно. Какая Я понял, красота. что моя жизнь не имеет смысла, когда тебя нет рядом. Какая Мне было очень одиноко. Я скучал. красота. Но у вас ёсць яшчэ выхадныя, каб запісаць і даслаць нам відэа. Падрабязнасці акцыі вы знойдзеце на сайце vtv.by і ў сацыяльных сетках. У нас такая пара сёння, што мне вельмі хочацца, каб яны таксама Прызналіся ў каханні. паўдзельнічалі ў нашай акцыі і прызналіся ў каханні. А таму што на Еўрабачанні ўсе могуць вот так вось выйсці і зрабіць. Все? И вы? Мы не. Мы на Еўрабачанне, па-першае, не паедзем і ў гэтым не ўдзельнічаем. І цалавацца ў фінале нумара дакладна не будзе. Я спадзяюся, што Еўропа гэта вельмі Гэта класна. тренд, але мы тренды не будзем падтрымліваць. Мне здаецца, што вельмі важна ўсё ж такі казаць чалавеку, якога ты сапраўды любіш, я цябе люблю. І у гэтым няма нічога прыкрага. Трэба быць адкрытым, і гэта можа проста дапамагчы паставіць для самога сябе, што для тебя асабліва важна. Вось, таму магу сказаць, што я цябе люблю, Ксенія. І я цябе кахаю. Малайцы. У нас уже часу амаль што не засталося. Гэта не для Сержука. Пакуль вы спевали рэшаньку, там, да, і рано Вы на ранок, набылі кажаце, недзе кветкі. абудзіліся кветкі, вось всю Ой, дзякуй. табе вось такі букетик Ой, як падыходзіць. сонікаў. Клас. Букетик сонікаў. Клас. Здароўя вам, Дякую. даражэнькі наши. Я яшчэ думаю, у нас сустрэчы будуць і на канцэртах, і ў нашай студыі. Так. Таму здароўя, плёну і кахання, правильно, Ваня? Так. Абавязкова. Абавязкова. Дякую вялікі. Ну добра. Я ўжо зразумела тое, што вы хочаце, каб мы заспявалі. І мы ўсім кажам ужо, да? Пабачымся на тэлеканале Віцебск. Наві бэнд напрыканцы. Наві бэнд. Пакуль. Ай-ай, ай-ай, о, ай-ай, ай-ай, о, ай-ай, ай-ай, о, ай-ай. Паглядзі на мяне, я табе адкажу, колькі новых дарог яшчэ чакае нас тут. Гэта ўсё, што знаёма, усё, што кранае і разгараецца без агню. Паглядзі на мяне, колькі будзе яшчэ самых яркіх і незнаёмых дзён і начэй. Все твае абяцанні, нястрымныя мары, так незаўважна у маёй руцэ. Там недзе залацісты вечар, штодзень нам будуць падарункам дажджы. Ты ветры, я імклівы ветер, і калі ты са мной, нам адной дарогай ісці. Там недзе залацісты вечар, штодзень нам будуць падарункам дажджы. Ты ветры, я імклівы ветер, і калі ты са мной, нам адной дарогай ісці. Ай-ай, ай-ай, о, ай-ай, ай-ай, о, ай-ай, ай-ай, о, ай-ай. Азірніся вакол, я напрамак знайду. Гэта музыка кожны раз дае нам адчуць. Разам безліч чароўных прыгод
прыгоды гісторыі так нечакана абуджаюць вясну. Паглядзі на мяне, колькі будзе яшчэ самых яркіх і незнаёмых дзён і начэй. Все твае абяцанні, нястрымныя мары так незаўважна ў маёй руцэ. Там недзе залацісты вечар, штодзень нам будуць падарункам дажджы. Ты ветрусь, я імклівы ветер, і калі ты са мною, нам адной дарогай ісці. Там недзе залацісты вечар, штодзень нам будуць падарункам дажджы. Ты ветрусь, я імклівы ветер, і калі ты са мной, нам адной дарогай ісці.